Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І сёння я не прыдумала, як дасціпна пачаць гэты выпуск, і у нас не адбывалася за апошні час ніякіх цікавых гісторый у кнігарні, хаця наведвальнікаў было ў прынцыпе шмат. Таму магу расказаць толькі пра аднаго такога смешнага дзядка, які, як я зразумела, працуе у нас на раёне паштальёнам. Ён развозіць лісты на ровары, і калі ён пабачыў, што ў нас новыя шыльды з'явіліся, так, у нас з'явіліся новыя шыльды, ён завітаў унутр кнігарні і пачаў да мяне чапляцца з пытаннямі. І я выкарыстоўваю менавіта слова чапляцца, таму што гэта так і выглядала, бо інакш гэта немагчыма назваць. Яго не цікавілі асабліва нашы кнігі, яму вось было абы спытаць што-небудзь. І ён запытваў наяўнасць проста абсалютна нейкіх рандомных кніг, нейкіх аўтараў. Гэта быў даволі дзіўны разброс, і ён потым пачаў разглядаць все ж такі, што ў нас ёсць на паліцах, і калі ён пабачыў навінку наша перавыданне Бахарэвіча, ён у мяне пытаецца: а што гэта за Альгерд Бахарэвіч? Я кажу, што гэта беларускі пісьменнік. Штосьці ў школе такое не вывучалі, адказаў мне дзядок, і каб вы разумелі, яму з выгляду было гадоў 70. Я адказала, што Бахарэвіч надта малады для таго, каб яго разглядалі ў школе, на што дзядок вельмі скептычна падсмокаў вуснамі і потым пайшоў. І цяпер ён перыядычна, калі па працы праязджае побач, перыядычна зазірае ў дзверы кнігарні і пытаецца, як у нас тут ідуць справы. Як я ўжо сказала, у нас з'явіліся шыльды, таму цяпер палякі да нас не завітваюць з пытаннямі, што тут будзе, што тут ёсць, таму што цяпер на дзвярах нашай кнігарні напісана, што гэта беларуская кнігарня. У нас ёсць як налепкі на вокнах з подпісамі, што ж гэта такое на беларускай мове, на польскай і на ангельскай. І таксама у нас на дзвярах ёсць графік працы. І таксама мы нарэшце учора павесілі неонавую шыльду, цяпер у нас кнігаўка прыгожа свеціцца, і я зразумела, што гэта, мабыць, самы папулярны элемент кнігарні, тому што за апошнія дні яе літаральна ўсе фатаграфавалі, тому што сапраўды неон гэта вельмі стылёва. Хачу сабе дадому павесіць што-небудзь неонавае, трэба які-небудзь прыдумаць вельмі дасціпны надпіс ці якое-небудзь слова, каб яно проста вісела ў мяне пасярод кватэры, не ведаю, слова Анягош, напрыклад. І цяпер мы ўжо з шыльдамі як дарослыя, так што прыходзьце, будзем рады бачыць вас усіх. А цяпер звернемся да пытанняў і каментарыяў, якія я ад вас атрымліваю на пошту, Google формы і таксама на Ютубе і Кастбоксе. І пачынаем з пытанняў Google формы ад Глеба. Вітанкі. На гэтым тыдні вялася дыскусія з сябрамі наконт кошту кніг у выдавецтве Янушкевіч. Розныя былі думкі, але скончылася тым, што калі хочаш, каб беларуская мова пашыралася і з'яўлялася больш і больш кніг па-беларуску, то аб цане трэба думаць у другую чаргу, а то і ў трэцюю. Да чаго гэта я? Ты ў папярэднім выпуску гаварыла пра дафінансаванне кнігавыдавецтва ў Польшчы. Беларускія выдавецтвы на гэта не могуць разлічваць, таму ўсё цягнуць самі. Паколькі я стаў фанатам электронных кніжак пасля пакупкі Kindle, у мяне з'явілася такая думка, а чаму б выдавецтвам не замяніць свае прыярытэты ў кірунку электронных кніг. Выданне такой кнігі, напэўна, каштуе меней, а ў выніку і выдавецтвам лягчэй, і чытачы задаволеныя меншай цаной. Дзякуй. Па-першае, тут адразу хачу прызнацца, што такі я ўважлівы чытач, мне давялося некалькі разоў перачытаць пачатак гэтага паведамлення, пытання, бо спачатку мне падалося, што Глеб хоча, каб пра цану мы думалі ў апошнюю чаргу, то бок каб мы выдавалі кнігі як мага танней. Толькі потым да мяне дайшло, што гэта адрасуецца да чытачоў, што калі ты хочаш купляць штосьці па-беларуску, дакладней, калі ты хочаш, каб гэтага з'яўлялася ўсё больш і больш, то на гэтым этапе, на этапе развіцця, ты мусіш падтрымліваць гэта. І толькі потым ужо, калі гэта будзе сапраўды шырока развіта, в прынцыпе, гэта працуе шмат для якіх сфераў, толькі тады ўжо можна разлічваць на тое, што калі гэта папулярнае, то, зразумела, цана зніжаецца, таму што ёсць вялікі попыт на гэта. Я думаю, што вы разумееце, як гэта працуе. І тут я цалкам згодная з гэтым, што вядома ж, беларускія кнігі не танныя, але гледзячы з чым параўноўваць. Калі браць, напрыклад, польскія кнігі, якія выдаюцца ў Польшчы, дык у нас такія ж самыя цэны. А калі, напрыклад, вы паедзеце ў якую-небудзь Літву ці ў якую-небудзь краіну, наколькі я ведаю, у Сербіі даволі дарагія кнігі, калі я не памыляюся. Можете мяне паправіць, калі вы жывеце ў Сербіі. Карацей, ёсць пэўныя краіны Еўропы, у якіх кнігі каштуюць вельмі дорага, і людзі там не перастаюць чытаць ад таго, што кнігі дарагія. І гэта не залежыць таксама ад узроўню развіцця літаратуры. Кнігі могуць каштаваць дорага, в прынцыпе, і ў краінах з даволі развітай літаратурай. Таму тут як бы працуюць іншыя нюансы. Напрыклад, у Беларусі кнігі даволі дарагія. І
Мы разумеем, што большая частка кніжнага рынку беларускага складаецца з кніг, выдадзеных у Расіі. І мала таго, што гэтыя кнігі вязуць з-за мяжы, таму яны каштуюць трошкі больш, чым звычайныя кнігі. Плюс таксама да іх дадаецца падатак. І ПДВ на кнігі ў Беларусі складае 20%. У той час, як у многіх краінах Еўропы ён складае 10 і менш адсоткаў, а ў некаторых краінах ён наогул адсутнічае. І гэта здараецца таму, што шмат у якіх краінах дзяржава ідзе насустрач культурнаму развіццю, зніжаючы падатак на кнігі, разумеючы, што у прынцыпе кніга гэта і так такі прадукт, які трошку ў заняпадзе знаходзіцца, і варта яго падтрымліваць. І калі яны могуць гэта рабіць вось такім чынам, зніжаючы падаткі, яны гэта робяць. Я не буду тут паглыбляцца ў кніжную эканоміку, таму што гэта насамрэч не самая цікавая рэч, як бы я ў ёй не самы вялікі спецыяліст. Таму так, калі падсумаваць неяк першую частку вашага паведамлення, то так, я цалкам згодная, што пра цану на кнігі беларускія трэба думаць у апошнюю чаргу, бо для таго, каб штосьці развівалася, для таго, каб штосьці стала існаваць на нейкім высокім узроўні, трэба спачатку яго падтрымліваць. І вось такім чынам, калі вы купляеце беларускія кнігі, вы робіце значны ўнёсак у развіццё беларускай літаратуры і даеце магчымасць выдавецтвам друкаваць для вас новыя кнігі і такім чынам развівацца. Проста, каб чытачы разумелі, што на грошы з гэтых кніг беларускія выдаўцы на Мальдывы адпачываць не лётаюць, на жаль, як бы нам моцна не хацелася. А цяпер звернемся да другой, даволі балючай для мяне, як для чалавека, які працуе ў кніжнай сферы, пытання. Гэта пытанне пра электронныя кнігі. Так, я цалкам разумею ўсіх тых людзей, якія любяць чытаць электронныя кнігі, бо я сама таксама даволі шмат чытаю ў электронным фармаце. Таксама далучаюся да аматараў Kindle. У мяне таксама ёсць мой Kindle, якому спаўняецца сёлета 10 гадоў, здаецца, калі я не памыляюся. Так, здаецца, гэта машына, якая абсалютна нязломная, яна са мной ўжо столькі часу. І я таксама люблю чытаць электронныя кнігі, я купляю электронныя кнігі, і разам з тым я люблю папяровыя кнігі, то бок у мяне няма такога, што адзін фармат у мяне пераважае над іншым. Мне здаецца, я чытаю дзесьці пароўну. Але ёсць такое пытанне з электроннымі кнігамі ў Беларусі. Наогул, у Беларусі я маю на ўвазе для беларускага чытача, не канкрэтна ў Беларусі, як у краіне. Сэнс у тым, што у нас, на жаль, рынак электронных кніг не развіты, дакладней, слаба развіты не толькі ў плане вырабу гэтых кніг, то бок я маю на ўвазе, што ў нас не так шмат электронных кніг на рынку, скажем так. Але таксама, на жаль, у нас даволі слаба развітая культура спажывання электронных кніг за грошы. То бок я не хочу сказаць, што людзі мала чытаюць электронных кніг, я хочу сказаць, што людзі няшмат грошай гатовыя выдаткоўваць на электронную кнігу, асабліва калі бачыць яе цану. І тут Глеб напісаў, што выданне кнігі электроннай, напэўна, каштуе меней, чым выданне папяровай кнігі. Насамрэч, розніца ў цане толькі за друк. Ва ўсім астатнім электронная кніга праходзіць той же самы працэс падрыхтоўкі, у яе таксама ёсць і рэдактары, і карэктары, і вярстальшчыкі, і дызайнеры, і перакладчыкі, калі гэта перакладная кніга і гэтак далей. То бок папяровая кніга адрозніваецца толькі тым, што яшчэ патрэбныя дадатковыя грошы на друк. І не заўсёды гэта самая вялікая частка з усіх тых грошай, з якіх складаецца пэўная кніга. І да чаго я вяду, вось крытыкуючы трошкі культуру спажывання электронных кніг беларускімі чытачамі, вось мы запусцілі на сайце выдавецтва, на сайце кнігаў.com, запусцілі электронныя кнігі. У нас ёсць цэлы раздзел, на якім зараз ужо 8 ці 9, я не памятаю, электронных кніг. І гэта нашы такія хітовыя кнігі, гэта і творы Альгерда Бахарэвіча, і Ганны Янкута, і нешта класічнае. У нас там ёсць і Хемінгуэй, і Вялікі Гэтсбі, і Свінні Александра Чарнухі. І як вы думаеце, наколькі шмат гэтых кніг купляюць у параўнанні з папяровымі? Я просто хочу бачыць вось у гэтыя натоўпы людзей, якія нам пішуць пра тое, што зрабіце, калі ласка, электронныя кнігі. Я хочу бачыць гэтыя натоўпы людзей, якія іх купляюць. Пакуль што я бачу толькі натоўпы людзей, якія просяць зрабіць электронную кнігу, але калі мы выдаём электронныя кнігі, выпускаем іх, чакаем, што зараз усе гэтыя людзі, якія так прасілі, кінуцца іх купляць, а гэтага не адбываецца. І таму атрымліваецца так, што папяровыя кнігі купляюць нашмат болей, і таму зразумела, што больш мэтазгодна выдаваць папяровыя кнігі. А з электроннымі кнігамі, на жаль, усё яшчэ існуе такая праблема, што хтосьці можа іх купіць, потым можа выкласці гэта ў агульны доступ, і ўсё, у людзей згубіцца сэнс
купляць гэтую кнігу, таму што яе можна прачытаць бясплатна і немагчыма адсачыць усе пірацкія сервісы. І я разумею, што чалавек, які хоча падтрымаць выдавецтва, ён нават маючы гэтую пірацкую версію, дакладней, калі ён ведае, што яна ёсць, ён усё роўна пойдзе і купіць, таму што для яго гэта важна момант падтрымкі выдавецтва. Але, на жаль, атрымліваецца так, што электронныя кнігі не прыносяць такога вялікага прыбытку, як папяровыя кнігі. І я магу гэта сказаць не толькі пра наша выдавецтва, я магу трошкі сказаць гэта і пра, напрыклад, расійскі кніжны рынок, пра які я ведаю, што там электронныя кнігі таксама не з'яўляюцца вялікай крыніцай прыбытку. Калі вы ведаеце такія там знакамітыя расійскія кніжныя сервісы, як, напрыклад, Літрэс, гэта не тая рэч, якая прыносіць вялікі прыбытак, скажу вам па сакрэце. Я не ведаю, як справы з гэтым адбываюцца ў Польшчы, наколькі ў Польшчы папулярныя электронныя кнігі. Дакладней, я разумею, што хутчэй за ўсё людзі іх купляюць, але наколькі яны прыносяць прыбытак у параўнанні з папяровымі. Гэтай інфармацыі ў мяне, на жаль, няма. Трэба, магчыма, пасябраваць з кім-небудзь якіх-небудзь польскіх выдавецтваў ці з якіх-небудзь сервісаў на кшталт Storytel і даведацца гэтую інфармацыю. Але пакуль што вось магу вам прывесці толькі звесткі з Літрэсу расійскага, ну і з нашага выдавецтва. Таму тут, насамрэч, шмат што залежыць менавіта ад чытачоў, ад пакупнікоў, бо калі выдавец бачыць, што ёсць на гэта попыт, ён робіць штосьці ў гэтым кірунку. Але пакуль, на жаль, як я вам ужо сказала, няма такога шалёнага попыту на электронныя кнігі. Ёсць шалёны попыт у каментарыях, але на справе, калі ты выпускаеш электронную кнігу, чамусьці гэты попыт адразу кудысьці знікае. Такая суровая рэчаіснасць. Таму мы ўсё роўна працуем, як вы бачыце, мы паступова патрошкі выпускаем электронныя кнігі, мы працуем у гэтым кірунку, але, на жаль, не так актыўна, як магчыма многім чытачам хацелася б. Я разумею, што многія мае слухачы ўсё ж такі трапляюць у тую катэгорыю, якая пісала каментарый, і калі мы выклалі электронныя кнігі, яна купіла гэтыя кнігі. Дзякуй вам вялікі. Ну і калі вас такіх стане больш, то зразумела, што і мы тады будзем падцягвацца і зможам развівацца. Таму, вось як тут напісана ў Глеба ў паведамленні, змяніць прыярытэты ў кірунку электронных кніг, на жаль, немагчыма, таму што гэта фінансава пакуль што не мэтазгодна. Усё ж такі папяровыя кнігі больш прыбытковыя, але мы робім, як мне падаецца, даволі ўпэўненыя вялікія крокі наперад у тым, каб пашыраць колькасць электронных кніг, і я спадзяюся, што паступова іх будзе з'яўляцца ўсё больш і больш. Ну і спадзяюся, што адказала на ваше пытанне і ўсё патлумачыла. Бо я таксама электронныя кнігі люблю, і нават калі ў мяне ёсць папяровая кніга, але, напрыклад, яна там даволі аб'ёмная, мне не вельмі зручна яе заўсёды насіць з сабой, я магу гэтую ж самую кнігу купіць электронную на Kindle і чытаць яшчэ і электронную версію. Таму, калі, напрыклад, гэта кніжка па-ангельску, мне часам зручней яе чытаць на Kindle, таму што ў Kindle ёсць убудаваны слоўнік. І калі гэта якая-небудзь складаная кніга, дзе даволі шмат незнаёмай лексікі, то гэта супер карысна мець пад рукой Kindle, таму што чытаючы звычайную кнігу, я не часта зазіраю ў слоўнік, нават калі слова мне не знаёмае, таму што калі вы чыталі розныя разумныя артыкулы ці кнігі пра тое, як навучыцца чытаць на іншай мове, дакладней, як вось пачаць наогул чытаць кнігі на нейкай мове замежнай, якую вы вучыце, то там звычайна раяць не перакладаць у слоўніку кожнае слово, таму што гэта будзе толькі вас замаруджваць, стамляць, злаваць. Трэба перакладаць слова толькі калі яно зусім незразумелае з кантэксту, калі яно на старонцы там пачынае сустракацца некалькі разоў, калі яно нейкае сюжэтаўтваральнае, вось туды ўжо можна залезці ў слоўнік і паглядзець. А так агулам не абавязкова перакладаць літаральна там кожнае слово. Калі вы ўжо ўзялі кнігу і разумееце, што кожнае слово вам там незразумелае, то можа сапраўды варта ўзяць штосьці больш лёгкае. Можа гэта проста кніга не вашага ўзроўню. Але калі вы ўзялі кнігу нармальнага адэкватнага ўзроўню, то проста чытайце, атрымлівайце асалоду і не кідайцеся там па кожнае слово ў слоўнік. І наступнае пытанне, оно таксама ад Глеба, але ўжо трошкі іншай тэматыкі. Наста, калі ласка, парайце, што рабіць, у якія дзверы грукаць, мо якія курсы скончыць, каб змяніць кірунак працы і ўрэшце рэшт працаваць у выдавецтве, напрыклад, рэдактарам. Я наконт гэтага нічога не ведаю. У мяне матуля з вялікім вопытам працы ў школе. Апошнія гадоў 10, можа, займае пасаду дырэктара. Адразу скажу, што яна настаўніца расейскай, таму парады прашу адаптаваць неяк у гэтым кірунку. Дзякуй вялікі. І аказалася, што гэта сапраўды даволі складанае пытанне, таму што мне, цяжка на яго адказаць. Першае, што я магла б параіць, гэта
папросту напісаць у выдавецтва. Калі, напрыклад, ваша маці мае на прыкмеце якое-небудзь выдавецтва, у якой ёй хацелася б працаваць, ну, улічваючы тое, што яна настаўніца расійскай мовы, з гэтым можа быць складана, таму што ў Беларусі, ну, хіба можна звярнуцца ў выдавецтва Папуры або выдавецтва Піцер, ці, ну, я не ведаю, якія яшчэ там дзяржаўныя выдавецтвы ёсць у нас, якія выдаюць кнігі па-руску. Ну, мяркую, што знайсці можна. Карацей, трэба проста пагрукацца ў гэтыя выдавецтвы, і калі у вашай маці, ну, я так разумею, гэта ўсё не для вас, а для маці, калі у вашай маці ёсць нейкі дыплом, у якім штосьці прапісана пра філалогію, ці, магчыма, ну, ладна, педагагічную дзейнасць там, звязаную з рускай мовай, то напісаць ім і спытаць, магчыма, у іх ёсць нейкія вакансіі. Звычайна вам могуць даслаць нейкае тэставае заданне, якое вы зробіце, і ўжо пасля гэтага з вамі неяк будуць размаўляць, калі ў іх сапраўды ёсць вакансія. Я шчыра не ведаю, ці ёсць якія-небудзь рэдактарскія курсы, таму што рэч у тым, што я скончыла філфак, я скончыла беларускае аддзяленне філфака, і мая спецыяльнасць папросту так і называлася літаратурна-рэдакцыйная дзейнасць. То бок у мяне ў маім дыпломе напісана, што я пасля заканчэння універсітэта філолаг, выкладчык беларускай мовы і літаратуры, літаратурна-рэдакцыйны супрацоўнік. То бок у мяне ва ўніверсітэце ўжо былі такія прадметы, як літаратурнае рэдагаванне, стылістычнае рэдагаванне і так далей. Усё, што звязана з менавіта працай рэдактара. Іншае пытанне ўжо, наколькі гэта ўсё было карысным, але ў любым выпадку вы, калі прыходзіце на нейкую працу па любой спецыяльнасці, вам заўжды можа падавацца, што вашыя 5 гадоў адукацыі ва ўніверсітэце былі проста чымсьці бессэнсоўным, нават калі гэта няправда. Насамрэч, філфак даў мне вельмі шмат, але ўсё роўна, калі ты прыходзіш на працу і пачынаеш ужо з гэтым працаваць, з тым, чаму цябе, здаецца, вучылі папярэднія там шмат гадоў, усё роўна можа падавацца, што ты нічога не ведаеш. Ты ўсё роўна вучышся гэтаму нібыта наноў, але ўжо на практыцы, ўжо на ўласным досведзе, маючы канкрэтную працу. Ну і я ведаю прыклады людзей, якія працуюць рэдактарамі і карэктарамі, не маючы філалагічнай адукацыі, але маючы высокі ўзровень валодання мовай, проста людзі, ну, у свой час пайшлі там па нейкай іншай спецыяльнасці наогул вучыцца, потым працаваць, але ўсё ж такі зразумелі, што іхняе пакліканне гэта вось літаратура, літаратурная дзейнасць, літаратурна-рэдакцыйная дзейнасць. І яны проста вось такім чынам, магчыма, прайшлі тэставыя заданні, аказалася, што яны сапраўды добра валодаюць мовай, яны там падчыталі падручнікі, падвучылі правілы, ну, умоўна, я, канешне, спрашчаю, насамрэч, гэта даволі вялікая праца, сапраўды трэба шмат усяго ведаць. Ну, але ў выніку гэтыя людзі нават без адпаведнай адукацыі працуюць у выдавецтвах і ніякай праблемы з гэтым няма. Проста рэч у тым, што нават калі вы скончылі філфак, гэта яшчэ далёка не гарантыя таго, што вы можете быць рэдактарам, карэктарам і наогул нейкім пісьменным чалавекам, які добра валодае мовай, ну не абавязковай беларускай, проста любой мовай, з якой вы працуеце, на якой філалогіі вы навучаліся. Ёсць таксама і такія прыклады, калі людзі проста ішлі на філфак ад безвыходнасці, бо не паступілі кудысьці ў нейкае іншае месца. Ну а філфак нібыта падаваўся такім даволі простым варыянтам. Так што мне падаецца, як я ўжо сказала, першы такі слушны крок гэта менавіта звярнуцца канкрэтна ў выдавецтвы. Удакладніць у іх, можна таксама там і напісаць, што вы не маеце досведу менавіта гэтай працы, але вы гатовыя вучыцца, вы маеце пэўную адукацыю і, магчыма, выдавецтвы пойдуць вам насустрач, таму што не ведаю, як з рускай мовай насамрэч у Беларусі, але з беларускай мовай заўсёды ёсць недахоп якасных кадраў у рэдагаванні, у карэктуры. Тут насамрэч я памочнік так сабе, таму што першую працу ў падобным рэчышчы менавіта ў выдавецтве Янушкевіч я знайшла дзякуючы таму, што выдавец ведаў, што я маю пэўную адукацыю і прапанаваў мне паспрабаваць сябе ў гэтым кірунку. Я паспрабавала, ну і далей яно пайшло і па сутнасці там працую па спецыяльнасці. Таму спадзяюся, што хаця б нейкія адказы на вашы пытанні вы ад мяне атрымалі. Далей Ілля на SoundCloud задае трошкі незвычайнае для літаратурнага падкаста пытанне, але я вам расказваю тут наогул абсалютна пра рознае, таму мяркую, што вы не будзеце супраць, калі я хуценька адкажу і на гэтае пытанне. Наста, скажы пра ёгу, як пачаць і на чым ёй вучыцца? Разумею, што нямногім будзе цікава гэта слухаць, можаце там перагартаць трошкі, але пастараюся сцісла адказаць на гэтае пытанне.
Я тут зноў жа не найлепшы памочнік, таму што я займаюся ёгай выключна ў нейкім фізкультурным сэнсе. То бок мяне не цікавяць нейкія духоўныя асновы ёгі, хаця я разумею, што нельга так казаць. Мяне б, канешне, калі б вось мае выкладчыкі мінскія пачулі, што я так кажу, яны б, канешне, моцна абурыліся. Але сэнс тым, што для мяне ёга менавіта пра працу са сваёй свядомасцю і са сваім целам, каб гэта працавала ў гармоніі, каб ты мог засяродзіцца менавіта на сваіх адчуваннях у гэты момант, бо гэта вялікая праблема чалавецтва наогул у наш час, што мы вельмі часта думкамі знаходзімся не ў цяперашнім моманце. Без нейкіх там высокіх матэрый і эзотэрычных падтэкстаў гэта абсалютнае жыццё. Мы думаем пра тое, што мы рабілі ў мінулым, магчыма, там, што мы зрабілі не так, сказалі штосьці не так, ці мы думаем пра тое, што мы будзем рабіць, але мы абсалютна не адчуваем сябе проста тут, у цяперашнім моманце. Ну, я не кажу пра ўсіх, але у мяне ёсць такая праблема. Я ведаю, што шмат у якіх маіх знаёмых таксама такая праблема ёсць. І вось ёга мне менавіта дапамагла трошкі спыніцца і засяродзіцца на моманце, таму што калі ты стаіш на адной назе, падняўшы рукі, немагчыма думаць ні пра што ў гэты момант, акрамя таго, што ты стаіш на адной назе, падняўшы рукі. Каб добра гэта рабіць, не шлёпнуцца там, не ведаю, тварам у падлогу. Таму што калі ты пачынаеш думаць пра тое, што божа, мне яшчэ трэба праць бялізну і трэба потым яе развесіць і прыгатаваць абед, вось як толькі ў тваёй галаве ўключаюцца гэтыя думкі, усё, ты губляеш баланс, падаеш, і ёга ў гэтым плане працуе ідэальна для людзей, проста як я, аверсінкераў, у якіх заўжды думак у галаве больш, чым гэтая галава здольная ўмясціць. Ну і ўсё ж такі, адказваючы на пытанне, зноў падманваю вас, кажу, што раскажу сцісла, а расказваю зусім не сцісла. Але сэнс тым, што каб пачаць ёгу, трэба проста прыйсці ў студыю ёгі. Усё, вам не патрэбная ніякая падрыхтоўка фізічная, маральная. Калі вы разумееце, што вы хочаце паспрабаваць, вы гатовыя, проста паглядзелі, якая там найбліжэйшая студыя ёгі каля вас, паглядзелі там, не ведаю, фота выкладчыкаў, можа для кагосьці гэта важна, хтосьці вам спадабаўся іменем, пайшлі туды, запісаліся на занятак, адзаймаліся і тады ўжо пачынаеце асэнсоўваць, трэба вам гэта ці не трэба. Я, напрыклад, ад сябе магу параіць у Мінску мая ўлюбёная студыя, у якой прайшоў мой найлепшы год, нават трошкі, ну, дзесьці 1,5 года. Я туды прыйшла на свой першы занятак ёгай, і там жа я правяла свой апошні занятак ёгай у Мінску. Гэта студыя йога-спот, якая знаходзіцца на Дзяржынскага 11, зусім побач з кніжнай шафай, таму вельмі лёгка завітваць і туды, і туды. І вы разумееце, чаму я туды хадзіла. І гэта проста месца, у якое я прыйшла, бо яно было побач з працай. І гэта месца, у якім я засталася на гэтыя 1,5 года, таму што гэтае месца стала яшчэ адным маім домам, менавіта ў тым плане, што мне там было неверагодна камфортна і займацца, неверагодна камфортна было камунікаваць і з людзьмі, якія туды прыходзілі, і што самае важнае, там усе выкладчыкі настолькі шыкоўныя, што я хадзіла на ёгу амаль кожны дзень. Ну, ці 6-7 дзён на тыдзень я хадзіла амаль да ўсіх выкладчыкаў, якія былі ў нас у студыі. Таму што кожны з іх асаблівы унікальны, хтосьці з іх прыўносіў у ёгу нешта сваё, нейкі свой асабісты падыход, і ад кожнага я кайфавала. Таму гэта была хвілінка рэкламы, за якую мне не заплацілі, але гэта тое месца, якое я проста магу вам раіць ад усяго сэрца, ад усёй душы, ад кожнай часткі майго цела, якая на занятках ёгай адначасова і плакала, і пакутавала, і радавалася, і адчувала неверагодны кайф. Ну і гэта проста месца, дзе чалавек, які ўсё сваё жыццё лічыў, што ён абсалютна нягнуткі, што ў яго вельмі слабыя рукі, але гэта тое месца, дзе ён упершыню дакрануўся далонямі да падлогі, той чалавек, які раней і пальчыкамі да зямлі не даставаў. Ну і ў гэтым жа месцы гэты чалавек рабіў свае першыя стойкі на плячах, першыя падыход да стойкі на руках, які упэўнена трымаў розныя балансы на руках, хаця раней лічыў, што гэта абсалютна немагчыма. Таму ўсё, што магла, я сказала, проста выбірайце студыю, і пачынайце займацца. Нічога больш вам не трэба. А яшчэ дзесьці з тыдзень таму нейкае было нашэсце ботаў на 113 выпуск падкаста на Ютубе, і там мне параілі звярнуцца, пералічваю, да псіхолага, да касметолага і таксама схадзіць у цырульню. І я не ведаю, якое дачыненне гэта мае да літаратурнага
падкаста, ну я падкрэслю слова падкаста, бо вы як бы мяне не бачыце, вы толькі мяне чуеце. Напрыклад, да лагапеда мне не параілі схадзіць, значыць з гэтым у прынцыпе ўсё окей. Але калі ўлічваць, што ў пачатку таго выпуска я расказвала пра пераклад дракулы, які не вельмі мне спадабаўся, мякка кажучы, то відавочна, з чым можна звязаць вось з'яўленне 3 гэтых бяззубых каментарыяў. І ну як бы дзякуй, я насамрэч удзячная, я прынамсі пасмяялася, але я ўсё яшчэ не магу звязаць, як мая крытыка сапраўды не вельмі якаснага перакладу звязаная з маім паходам у цырульню. І я магу толькі даць параду наогул усім маім слухачам падкаста: вучыцеся ўспрымаць крытыку адэкватна. Трэба проста, не ведаю, падзякаваць і станавіцца лепш з кожным днём, нягледзячы ні на што. Таму што ну ёсць адрозненні паміж хейтам і крытыкай. Мне падаецца, што ў тым выпуску падкаста ў мяне ўсё ж такі была крытыка, а не хейт, таму што я прынамсі магла абгрунтаваць сваю пазіцыю. Вось як бы, а прыйсці і параіць мне схадзіць да псіхолага, мне падаецца, што гэта не вельмі дарослая пазіцыя, але дзякуй, ну вы прынамсі ўзнялі мне настрой, гэта ўжо цудоўна. Ну а цяпер самы час перайсці ўжо да 121 выпуска падкаста, і вы памятаеце, што вынікі года скончыліся. Цяпер я проста расказваю вам пра кнігі, якія чытала апошнім часам. Ну, праўда, часам усё яшчэ буду расказваць пра мінулагоднія кнігі, але няважна. Гэтыя кнігі, якія ўжо не ўвайшлі ў топ найлепшага, проста вартыя згадкі і творы. І традыцыйна будзе некалькі груп, на якія я разбіваю кнігі, то бок я раскажу вам і пра добрае прачытанае, таксама і пра дрэннае прачытанае, зразумела. Абавязкова згадаю кнігу, якая мяне трошкі абурыла, але ў прынцыпе спадабалася, і такое бывае часам. Ну і таксама падзялюся з вамі рэкамендацыяй фільма. Таму ў сённяшнім выпуску вас чакаюць вулканы, каханне, экалогія і шкалатара. Цудоўны набор, з якім мы пачынаем новы 121 выпуск. І чаму я заўжды кажу гэтае «мы пачынаем», калі ўжо прайшло прыкладна паўгадзіны падкаста, не ведаю, але такая традыцыя. Пачынаем мы, уласна, пра кнігі з добрых кніг, якія я магла б вам раіць, што і раблю, уласна. І першай кнігай будзе нон-фікшн «Дарвин в городе. Как эволюция продолжается в городских джунглях» Мэна Схілдхёзена. Здаецца, прозвішчам вымавіла правільна. Арыгінал кнігі выйшаў у 2018 годзе. І гэтая кніга прысвечана спосабам хуткай эвалюцыі і паводзіннай адаптацыі, якія адбываюцца ў гарадах па меры таго, як у іх пачынае жыць усё большая частка насельніцтва нашай планеты. У выніку адбываюцца хуткая эвалюцыя і адаптацыя. І ў кнізе выкарыстоўваецца менавіта тэрмін хуткая эвалюцыя. І Дарвін не верыў калісьці, што гэта наогул магчыма, але гэта так і гэта даказана. І аўтар адкрыта гаворыць пра тое, што даказаць яе даволі складана, гэта трэба рабіць у кантраляваных умовах, але ў кнізе ёсць розныя прыклады. І прыклады таго, што было проста вынікам адаптацыі ў нейкіх жывых арганізмаў, і прыклады менавіта хуткай эвалюцыі. І першым даказаным прыкладам хуткай эвалюцыі, выкліканай менавіта ростам гарадоў, з'яўляецца такая істота, як матылёк-перапёлачнік з Манчэстера. Ён жыве на дрэвах, і звычайна ў яго крылы белыя з такой невялічкай колькасцю чорных украпін. І ён зліваецца з дрэвамі, дзякуючы такой афарбоўцы, і хаваецца ад птушак, якія з'яўляюцца драпежнікамі. І ў перыяд з 1770 па 1850 год насельніцтва Манчэстера, толькі ўдумайцеся, павялічылася з 24 тысяч да 350. І забруджванне, якое было выкліканае вугальнай прамысловасцю, ну, вы разумееце, што гарады растуць, адпаведна, прамысловасць таксама расце, развіваецца, і вось гэтае забруджванне і таксама многія іншыя фактары горад проста закурэлі. Неба стала чорным, і крылы матылькоў, якія жылі ў Манчэстары, таксама сталі чорнага колеру. Але вось акурат тыя матылькі, якія жылі ў манчэстэрскіх лясах, на якіх ніяк не ўплывала вось гэтае гарадское неспрыяльнае асяроддзе, яны захавалі сваю светлую афарбоўку. І вось пачынаючы з 1950-х гадоў, калі забруджванне горада пачало змяншацца, пакуль наогул не вярнулася да нармальнага стану, крылы гарадскіх матылькоў таксама паступова вярталіся да сваёй першапачатковай афарбоўкі, белай з чорным, якая цяпер была вось менавіта больш ахоўнага характару як у горадзе, так і ў лесе. Таксама можна назіраць такія рэчы, як тое, што птушкі ў гарадах па ўсім свеце, таксама жабы ў Аўстраліі, конікі ў Германіі, ну і іншыя віды, яны змянілі танальнасць і гучнасць сваіх шлюбных спеваў, каб быць пачутымі ў гарадскім шуме, які, як вы разумееце, даволі моцна адрозніваецца ад шуму лесу. Ну і наогул шум лесу ў параўнанні з шумам гораду, ну гэта наогул не шум, а проста нейкае такое лёгкае дыханне.
Але мой улюбёны прыклад такой эвалюцыі адаптацыі гэта вароны. На гарадскіх дарогах Японіі пэўны від варон прыстасаваўся да дарожнага руху, выкарыстоўваючы аўтамабілі для расколвання арэхаў. Я думаю, што вы не раз чулі пра тое, што вароны наогул вельмі разумныя птушкі, і вось гэтыя вароны, яны раскладвалі шкарлупінкі перад машынамі, якія павольна рухаліся, потым машыны пераязджалі гэтыя арэхі, зразумела, іх расціскалі, і калі машыны ад'язджалі, то вароны забіралі свае расколатыя арэхі і маглі есці тое, што там унутры. Па-мойму, гэта проста геніяльна і сапраўды даказвае, што вароны валодаюць даволі высокім узроўнем інтэлекту. Ну і таксама ў гэтай кнізе аўтар расказвае, што да 2030 года, да якога, ў прынцыпе, засталося не так ужо і шмат, я паглядзела на каляндар і з жахам падумала, што гэта ўжо праз 6 гадоў. Карацей, да гэтага часу каля 10% сушы свету будзе забудавана менавіта гарадамі. Здаецца, 10% не гучыць як нейкая вялікая лічба. Але такім чынам усё больш відаў пачынаюць прыстасоўвацца да жыцця ў такім асяроддзі. Напрыклад, многія птушкі і жывёлы, якіх мы сёння лічым часткай гарадской дзікай прыроды, пачалі насамрэч перасяляцца ў гарады толькі ў 19 стагоддзі, ці нават проста ў апошнія некалькі дзесяцігоддзяў. І гэты працэс працягвае адбывацца проста ў нас пад носам. Арганізмы ўсіх відаў пачынаюць прыстасоўвацца і эвалюцыяніраваць, каб стаць больш прыстасаванымі да жыцця ў гарадах. Сказала два словы з аднолькавым коранем, але вы зразумелі сутнасць. Прыстасоўваюцца, каб быць прыстасаванымі. Ну і таксама некаторыя віды пачынаюць эвалюцыяніраваць настолькі, што становіцца вельмі заўважнай розніца паміж гарадскімі і вясковымі відамі. Напрыклад, многія гарадскія птушкі адрозніваюцца адна ад адной і песнямі, і апярэннем, і гнездавымі звычкамі, і часам сутак, калі яны найбольш актыўныя. Гэтая кніга навукова-папулярная, таму аўтар піша ў даволі лёгкім і нязмушаным стылі, каб нейкую складаную інфармацыю данесці да чытача. Кніга вельмі хутка чытаецца, але ў той жа час аўтар нам расказвае пра даволі сур'ёзныя рэчы, якія даюць магчымасць задумацца пра дзіўную сілу натуральнага адбору і пра тое, як ён рухае эвалюцыю сярод гарадской фаўны. І аўтар піша вельмі даступнай мовай, але пры гэтым ён не апускаецца да занадта спрошчаных апісанняў. Ён падае падрабязныя рэзюмэ многіх важных даследаванняў і таксама заўжды указвае не толькі прывычную нам назву нейкага віду, таксама яшчэ і дае лацінскую назву гэтага віду. І кніга пераконвае нас, што эвалюцыя гарадоў жыццёва важная для працягу існавання відаў і прыроды ў цэлым. У той час, як існуе мноства відаў, якія проста не змогуць прыстасавацца да жыцця ў такім новым асяроддзі. Але ёсць шмат іншых, якія, дзякуючы вось такім маленечкім генетычным дзівацтвам, будуць проста квітнець у гарадскіх умовах. І для іх гэта проста абавязковая умова, калі яны хочуць выжыць у тым свеце, які ўвесь час развіваецца, што нават мы часам не заўсёды здольныя вельмі хутка рэагаваць на ўсе гэтыя змены. Хоць мы часам з'яўляемся непасрэднымі ўдзельнікамі гэтых зменаў і часам нават мы іх менавіта і робім. І калі ты гэтую кнігу чытаеш, ты адчуваеш сябе вельмі разумным чалавекам. Дакладней, ты адчуваеш, што ты атрымліваеш нейкія новыя веды і чытаеш нейкія цікавыя факты, якія потым можаш выкарыстаць, каб расказаць, напрыклад, сябрам. Мне падаецца, што пра варон гэта вельмі цікавы факт, расказаць пра тое, як яны разумна паступаюць, расколваючы арэхі з дапамогай машын. Але разам з тым, калі я чытала гэтую кнігу, я сумавала, усведамляючы, што такая вялікая колькасць відаў, якая ніколі не зможа эвалюцыяніраваць у гарадскіх жыхароў умоўна, і многія віды змогуць выжыць толькі дзякуючы сваім братам і сёстрам, якія ў гарадах все ж такі прыстасаваліся і эвалюцыяніравалі. Таму застаецца спадзявацца, што гэтыя браты і сёстры працягнуць дапамагаць прыродзе існаваць нават у свеце, які, на жаль, па-ранейшаму настроены трошкі супраць прыроды, і мы маем да гэтага непасрэднае дачыненне. Городская природа будущего – это однородная, рассредоточенная по миру экосистема, населенная динамическим, но при этом единообразным множеством непрерывно эволюционирующих организмов, где все время происходит обмен видами и адаптация к людским технологиям. Конечно, городские экосистемы не будут полностью отрезаны от диких. Природа навсегда останется источником преадаптированных видов и генов, которые могут оказаться полезными в городе. И все же, по мере своего развития, городская среда будет становиться все более самодостаточной экосистемой, где действуют свои эволюционные правила и задан свой эволюционный темп. І другая кніга, якую я сёння ўключаю ў групу добрых, яна ўжо беларуская. Гэта раман Артура Клінава «Шклатара», які выйшаў у выдавецтве Логвіна ў 2013 годзе.
І спачатку хочацца трошкі прарэкламаваць мой патрыон, бо на патрыоне выйшаў асобны выпуск падкаста толькі для патронаў, у якім я ўласна і чытаю гэты раман. Гэта выпуск чытацкага дзённіка, у якім я чытала кнігу і адразу, калі ўзнікалі нейкія думкі, я падключалася і расказвала вам свае ўражанні. Там не заўсёды ўсё структуравана. Звычайна чытацкія дзённікі гэта поўная плынь свядомасці, дзе я магу толькі пад канец кнігі зразумець, у чым быў сэнс якой-небудзь там фразы ў пачатку, але наадварот гэта мне падаецца тым і цікавей сачыць за тым, як змяняецца плынь маёй думкі на працягу ўсяго чытання кнігі. Таму калі вам гэта цікава, то запрашаю далучацца да майго патрыона. Там можна, зараз я аднавіла гэтыя выпускі чытацкага дзённіку, і там можна будзе раз на месяц, а то і некалькі разоў на месяц паслухаць дадатковыя выпускі, якія будуць толькі там на патрыоне. Ну і паколькі там я ўжо даволі падрабязна расказала пра гэтую кнігу, то тут вам кораценька акрэслю асноўныя свае думкі наконт гэтага твора. Але спачатку крыху раскажу пра сюжэт. Мы маем тут 2010 год, што можна вылічыць па тым, што ў гэтым творы расказваецца пра выбары, якія адбываліся 19 снежня. Зразумела, што 19 снежня ў нас выбары былі ў 2010 годзе. І аўтар вельмі шмат расказвае менавіта пра гэты перыяд, перадае дух і атмасферу гэтага часу, гэтай эпохі, можна сказаць. Вось гэта самая, мабыць, прывабная частка гэтай кнігі. Вы можете яе прачытаць, і гэта будзе для вас своеасаблівай машынай часу. І ў нас ёсць галоўны герой, ён пісьменнік і сцэнарыст, і ён акурат піша сцэнарый для твора, які мусіць экранізавацца на Беларусьфільме, які называецца ў гэтай кнізе «Партызан» фільм. Але многія імёны канкрэтных людзей ці назвы нейкіх месцаў, з'яў, кіношных фестываляў і гэтак далей, усё гэта мы пазнаём, хаця яно зашыфравана там пад нейкай іншай назвай. Але, шчыра кажучы, хацеў бы зашыфраваць, назваў бы гэта больш складана, а не «Партызан» фільм, напрыклад. Таму проста лічым, што гэтая мастацкая умоўнасць, тым больш, што ў пачатку гэтага твора аўтар падкрэслівае, што ўсе супадзенні выдуманыя і нічога гэтага ў рэчаіснасці не адбывалася. Але чым больш мы чытаем гэтую кнігу, асабліва ведаючы некаторыя моманты, эпізоды біяграфіі самога аўтара, тым больш мы ўпэўніваемся ў тым, што пэўная доля аўтабіяграфізму ў гэтым творы ўсё ж такі ёсць. Але не будзем спрачацца з аўтарам і ўсё ж такі будзем лічыць, што ўсё тут абсалютна выдумана. Так не было ў жыцці, так ёсць толькі ў кнізе. Дык вось ёсць у нас гэты галоўны герой сцэнарыст, які піша сцэнарый, і таксама паралельна з гэтым у ягоным асабістым жыцці адбываюцца вельмі дзіўныя рэчы, бо нядаўна ён развёўся са сваёй жонкай, і цяпер, не тое, каб імкнецца знайсці новае каханне, але гэтае новае каханне, новая жанчына раптоўна ўрываецца ў ягонае жыццё. Але ягоная былая жонка вельмі спецыфічная асоба, якая рознымі спосабамі спрабуе нават пасля разводу сапсаваць жыццё свайго былога мужа. І яна усялякімі спосабамі перашкаджае новым адносінам яго. Таксама трэба зразумець не толькі час, у якім гэта ўсё адбываецца, але яшчэ і прастору, у якой праходзіць большая частка сюжэту гэтай кнігі. А прастора гэтая, мяркую, знаёмая многім з тых, хто слухае мяне, гэта кнігарня і галерэя ў Нескладовая. Дакладней, так яны называліся ў рэальнасці, а ў творы Клінава гэта галерэя Шклатара і кнігарня пад назвай Угарня. Гэта кнігарня Сцёпіна. І сэнс назвы галерэі такі, што калісьці ў гэтым месцы было тралейбуснае дэпо. І потым на месцы гэтага тралейбуснага дэпо ў гэтым будынку адкрыўся пункт прыёму шклатары, а ўжо пасля пункту прыёму шклатары на гэтым месцы ўтварылася галерэя. І таму яна атрымала спачатку назву «У шклатары», але потым неяк «У» гэтая адпала і стала галерэя называцца проста «Шклатара». А таксама ў гэтым жа будынку разам з галерэяй знаходзілася і кнігарня таго самага выдаўца Сцёпіна паводле сюжэту кнігі. І ў назве гэтай кнігарні, якая называлася проста кнігарня, адпала першая частка, і туды ў пачатак прыляпілася літара «У» з назвы галерэі, і ў выніку атрымалася замест кнігарні «Угарня». І вось у гэтым месцы праходзіць вялікая частка падзей гэтага твора, таму што наш галоўны герой, ён чалавек з літаратурнай тусоўкі, з гэтай культурнай багемнай, і, адпаведна, ён часта бывае і ў адным і ў другім месцы. І для ўсіх тых, хто заспеў залатыя часы развіцця кнігарні і галерэі, для іх гэта будзе вельмі настальгічнае чытанне,
падчас якога можна пусціць такую скупую слязу, таму што гэта сапраўды былі вельмі значныя для культурнага жыцця Мінска і наогул, мне падаецца, Беларусі месцы. Ну і вось ёсць у нас гэты герой-сцэнарыст, які пакутуе ад жыцця ў плане таго, што ў яго там невядома, што адбываецца ў асабістым жыцці. Таксама ёсць пэўныя праблемы ў творчым плане. Ён піша сцэнарый паводле кнігі Яна Баршчэўскага «Шляхціц Завальня», і у нас, атрымліваецца, у кнізе ёсць две паралельныя сюжэтныя лініі. Адна сюжэтная лінія — гэта менавіта наш час, дакладней 2010 год, у якім герой піша свой сцэнарый і спрабуе разабрацца ў сваім жыцці. А другі пласт часавы, і гэта такі раман у рамане, можна сказаць, гэта акурат вось той твор, які піша наш герой, дзе падзеі адбываюцца ў 19 стагоддзі. Там студэнт Ян вяртаецца, Ян па прозвішчы Завальня, дарэчы, ён вяртаецца з Пецярбурга ў свае родныя мясціны на пахаванне бацькі. І там далей адбываюцца розныя гісторыі, якія могуць быць вам знаёмыя, калі вы чыталі ўласна першую крыніцу, а менавіта «Шляхціца Завальню». Ну і вось гэтая частка напісаная вельмі сакавіта, вельмі атмасферна. Ты сапраўды уяўляеш, што ты чытаеш твор 19 стагоддзя. Настолькі добра і каларытна гэта апісаў Артур Клінаў. Але разам з тым, частка, якая адбываецца, падзеі, якія адбываюцца ў наш час, яна таксама напісаная вельмі добра і вельмі захапляльна. І калі вы чыталі ўжо іншыя кнігі Клінава, якіх у яго ўсяго 3, гэта «Шалом», які выйшаў у 2008, і «Локісаў», які выйшаў у 2020, вы, ў прынцыпе, уяўляеце, як выглядае стыль Артура Клінава. Ён піша вельмі добра, з выдатным пачуццём гумару, ягоныя творы заўсёды вельмі дынамічныя, насычаныя. І вось менавіта гэтае пачуццё гумару — гэта тое галоўнае, што мне вельмі падабаецца ў яго кнігах. Я разумею, што ён піша не гумарыстычныя раманы, але ён дадае да сваіх твораў вось гэтую нотку здаровага гумару, які дапамагае вывозіць часам не вельмі простыя рэчы, пра якія ён расказвае ў кнізе. І вось у гэтым творы мы зноў пагружаемся ў падзеі 2010 года, у выбары, перадвыбарчы час і ўсё, што звязана з выбарамі і часам пасля іх. І гэта не самыя прыемныя, я б сказала, ўспаміны. Яны так у пэўнай ступені настальгічныя, бо гэта была іншая эпоха, і, магчыма, нам там жылося ў той эпосе лепш, чым жывецца цяпер. Таму, гэтая кніга, зноў жа, пэўная машына часу, якая дапаможа вам вярнуцца ў тыя часы і іх адрэфлексаваць. Ну і для мяне вось две наймацнейшыя часткі гэтага твора, нават 3, я б падкрэсліла 3 часткі. Гэта вось твор, які піша галоўны герой. Гэта частка з 19 стагоддзям, яна цудоўна апісаная. Таксама мне вельмі спадабалася перадача гэтай атмасферы нашых багемных гадоў, калі існавала кнігарня Унескладовая і галерэя Унескладовая. І таксама трэцяя частка — гэта акурат падзеі выбараў, перадвыбарчай гонкі. Вось гэта ўсё, гэта сапраўды пэўны дакумент эпохі, які нам паказвае вось пэўную эпоху праз прызму жыцця чалавека, канкрэтнага нашага галоўнага героя. І вось частка, якая мне падавалася найменш цікавай і больш слабой, гэта акурат частка кахання, бо для мяне яе было зашмат. Нават чаму я называю гэта каханнем? Частка стасункаў, адносін, таму што гэта вельмі хваравітая частка. Там вельмі хваравітыя адносіны ў галоўнага героя і з ягонай былой жонкай, і з гэтай новай каханкай па імені Маша. Гэта вельмі спецыфічная была для мяне частка, якая не папсавала агульнага ўражання ад кнігі, але тым не менш, мне б хацелася, магчыма, каб яе было менш, але, магчыма, тады б гэта быў зусім іншы раман. Таму адразу папярэджваю, што калі вам, напрыклад, не надта цікавыя такія тэмы гэтых любоўных жарсцяў, то тут, ёсць іх пэўная колькасць. Так што «Шклатара» Артура Клінава — гэта той раман, які там, напрыклад, я не пастаўлю высока ў сваім уласным рэйтынгу беларускай літаратуры, але гэта тое, што я б магла параіць вам, каб пазнаёміцца з беларускай літаратурай, таму што гэты твор, які расказвае пра пэўную эпоху, расказвае пра пэўныя канкрэтныя месцы, і можна, дзякуючы гэтаму твору, трошкі больш зразумець менавіта тую эпоху, тыя часы, у якіх мы жылі. І нават калі вы не вельмі ведаеце людзей, пра якіх гавораць у творы Клінаў, гэта не абавязкова. Вы не абавязкова мусіце там за кожным прозвішчам расчытваць канкрэтнага чалавека там з падобным прозвішчам. Гэта такі прыемны бонус, калі вы пачынаеце пазнаваць гэтых людзей. Але так, агулам, гэта проста вельмі класны дасціпны дакумент эпохі,
помнік сваёй эпохі, помнік тых часоў, якія сышлі незваротна, як у прынцыпе ўсе часы калісьці заканчваюцца і сыходзяць, і таму нам застаецца толькі чытаць пра іх кнігі, успамінаць іх часам з цеплынёю, часам з нейкімі прыемнымі пачуццямі, часам з не вельмі прыемнымі. Тут у гэтай кнізе адначасова можна было адчуць увесь спектр эмоцый. Ну і далей я раскажу вам пра кнігу, якая яшчэ не ўваходзіць у групу дрэнных кніг, але гэта такі твор, які мне спадабаўся дзесьці на палову. І зараз я патлумачу, чаму. Гэтую кнігу напісала жанчына з Ісландыі з такім тыповым ісландскім іменем, якое я паспрабую вымавіць з першай спробы. Нават калі не з першай, то вы ўсё роўна не даведаецеся, таму што я валодаю магіяй монтажу. Сігрыдур Хагалін Бьёрнсдоттер. Так яе завуць, вымавіла з першага разу, і кніга называецца «Вулканы, любовь і прочие бедствия», і арыгінал кнігі выйшаў у 2020 годзе. І ўжо па гэтай назве, у якой каханне ставіцца ў адзін шэраг з вулканамі і іншымі наваламі, можна здагадацца, што кніга гэтая не пра шчаслівае каханне. Але нюанс у тым, што кніга мне спадабалася вось акурат не за гэтую любоўную лінію, а за вулканы і за атмасферу Ісландыі. Таму раіць гэтую кнігу я магу тым, хто дзеля гэтай атмасферы гатовы часам заплюшчваць вочы на такія вельмі дзіўныя стасункі персанажу. Галоўная гераіня гэтай кнігі Анна, і яна вулканолаг. І для мяне, не ведаю, як для вас, гэтая прафесія гучыць проста супер цікава. І нашай гераіні каля 40 гадоў, у яе ёсць муж, які яе бязмежна кахае, таксама ў яе ёсць дарослы сын і малодшая дачка. І Анна ўсё жыццё вывучае прыродныя стыхіі, яна вельмі рацыянальная, яна навуковец, яна лічыць, што мала што наогул у гэтым жыцці яе можа здзівіць. Але часам усё навокал проста пачынае выбухаць, калі менш за ўсё гэтага чакаеш, нават калі табе падавалася, што ў тваім жыцці ўсё цудоўна і стабільна. Але праблема ў тым, што гэтая цудоўная стабільнасць бывае пабудаваная на вулканічным падмурку, і вывяржэнне вулкана можа адбыцца літаральна ў любы момант. І тут я кажу і пра іх фізічнае месца жыхарства, і метафарычна пра падмурак іх шлюбу. Калі вывяржэнне вулкана нарэшце адбываецца, яно цягне за сабой яе шлюб, носячы хваляванне і небяспеку літаральна ва ўсе сферы ее жыцця. Действующие вулканы в других уголках мира – угроза, чудовище. Филиппинцы и индонезийцы боятся вулканов, ненавидят их. А исландцы именами самых опасных огнедышащих гор называют своих детей, словно в честь любимых темпераментных родственников. Никто никогда не давал ребенку имя Тамбора или Кракатау, а в Исландии на каждом шагу попадаются маленькие геклы да катлы. І апроч пагрозы вывяржэння вулканаў, у жыцці Анны з'яўляецца мужчына, які абуджае ў ёй пачуцці, якіх раней яна ніколі не адчувала. І з гэтага моманту вонкава шчаслівае сямейнае жыццё Анны і яе добра арганізаваная праца становяцца проста некіруемымі. Яна пачынае кідацца паміж палюбоўнікам і мужам, паміж працай і каханнем, якое нібыта яна адчувае, і яна разрываецца яшчэ і паміж тым, каб быць адначасова і маці, і вулканолагам. І гэта ўсё назапашваецца і ў нейкі момант проста выбухае з трагічнымі наступствамі. І я не памятаю шчыра, калі мяне апошні раз настолькі захаплялі апісанні прыроды ў кнізе. Але тут трэба зрабіць такую невялічкую агаворачку, што я вельмі люблю Ісландыю і мару аднойчы там пабываць. Магчыма, калі б у кнізе былі апісанні нейкіх палёў і лясоў, яны б мяне так не захапілі, як апісанні ісландскіх вулканаў, бо я мару пабачыць ісландскія вулканы на свае вочы. І, дарэчы, акурат зараз я дачытваю новую кнігу Альгерда Бахарэвіча «Капітан лятучая рыба», якая літаральна праз пару тыдняў выйдзе ў нашым выдавецтве. І там у герояў ёсць такі тэст, як вызначыць, што істота жывая. І яны вызначаюць гэта па тым, ці можа яна вымавіць назву аднаго з найвядомейшых ісландскіх вулканаў. Я думаю, вы чулі гэтую назву, гэта Эйяфьядлаюкюдль. Вось я магу гэта вымавіць, значыць, я паводле логікі персанажаў гэтай кнігі жывая. Але як быццам бы былі сумневы ў кагосьці. Ну і аўтарка гэтай кнігі з вельмі вялікай павагай і сур'ёзнасцю апісвае прыроду, паказвае веліч гэтай прыроды праз лёс нашай галоўнай гераіні. Бо часткова жыццё Анны залежыць не ад яе самой, а ад таго, што вырашыць зрабіць зямля. А як мы разумеем, дзеянні зямлі нікому не падуладныя. І хоць галоўная гераіня столькі гадоў прысвяціла працы, вывучэнню прыроды і таксама стварэнню шчаслівай і моцнай сям'і, яна не можа прадказаць або спыніць вялікае вывяржэнне вулкана і таксама свае пачуцці. Ну і навуковыя тлумачэнні таго, як працуюць вулканы, вельмі па-майстэрску пераплятаюцца з усімі падзеямі гэтай бытавой драмы, і паралелі, праведзеныя паміж вулканамі і пачуццямі ўчынкамі галоўнай гераіні, створаныя вельмі добра, як мне падаецца.
Але цяпер пераходзім да той часткі, дзе я пачынаю неяк разабрацца з тым, што адбываецца, бо ў мяне ёсць трошкі пытанняў, уласна, да той самай драмы, і я трошкі паабураюся гэтай любоўнай лініі, бо наша гераіня сыходзіць ад мужа, з якім была разам 20 гадоў, з якім яна мае дзяцей, і пра якога мы ні разу не чулі ніводнага дрэннага слова. І сыходзіць яна да чалавека, якога ад сілы бачыла пару разоў, прычым яе першыя ўражанні ад яго былі не самыя прыемныя. Там у кнізе наўпрост гэта гаворыцца. Яна ўвесь час выражае нейкую незадаволенасць тым, што ён побач, тым, як ён выглядае, як ён сябе паводзіць. Ну і чытачам аўтарка паказвала гэтага героя як не вельмі дагледжанага чалавека, абсалютна без пачуцця такту і разумення асабістых межаў. І, магчыма, гэта акурат такая гульня са стэрэатыпамі, што дзяўчаты любяць дрэнных хлопцаў, але мне не падаецца тут дарэчным гэты стэрэатып. Ну і я ўсё магу зразумець, каханне ўдарыла ў галаву, але ж яна ўсё роўна не сыходзіць ад мужа, яна працягвае казаць, які ён цудоўны, як яна яго любіць, як цэніць тое, што ён для яе робіць. Прынамсі, вось усё, што яна апісвае са сваіх пачуццяў да мужа, можна расцаніць як адэкватнае дарослае пачуццё, якое называецца каханне. Але ж не, для гераіні кахання гэта калі ў вас канвульсіі, калі ў вас суцэльныя стрэсы і ваше жыццё руйнуецца. Я не жартую, яна сапраўды так лічыць і кажа пра гэта ў кнізе. Я плакала от того, что любовь – самая замечательная и самая ужасная из происходящего с нами. Она переворачивает все, лишает нас безопасности и бесстрашия. Это трещина, разверзающаяся у нас под ногами, а в ней пропасть, бездна, страх потерять любимого. И сидя с ребенком на руках и плача, поняла – любить значит жить в постоянном страхе. І ў якім, свеце гэта ўсё вызначэнне кахання. Мне б хацелася гераіню накіраваць да добрага спецыяліста, які раскажа, што акурат спакой у такіх пачуццях нармальны, а не канвульсіі, матылі ці там яшчэ нейкі заапарк у жываце. І гэты вось герой, палюбоўнік яе, якога яна закахалася, ён вельмі моцна раздражняў, бо аўтарка, як мне падаецца, не дае чытачам ніводнага шансу яго палюбіць, таму я не разумею такіх пачуццяў гераіні да яго. Ён прэтэнцыёзны, ён часам падаецца нейкім тупаватым, калі спрабуе размаўляць нейкімі глыбокімі філасофскімі фразамі. Дакладней, яму яны падаюцца глыбокімі і філасофскімі. І ўвесь час мне проста хацелася, каб хтосьці іншы з персанажаў, з якім ён размаўляе, яго заткнуў. Ну і таксама для трошкі больш глыбокага разумення гэтага твора варта ведаць пра яго адзін факт. Для аўтаркі адным з натхненняў стаў раман Льва Талстога «Анна Карэніна». Гэта было натхнення і прыклад руйнуючых адносін. Ну і калі не браць пад увагу вось тое, што я расказала абурана цяпер, у астатнім гэта абсалютна цудоўная кніга, якая разглядае духоўныя і практычныя спосабы перажываць катастрофы, як прыродныя, так і катастрофы ўнутры нас, катастрофы ў адносінах, у сямейным жыцці і гэтак далей. И пусть поэты болтают о любви. Я-то знаю ее, видела ее в действии. Она – не что иное, как стихийное бедствие. Ну а цяпер пераходзім да часткі вартай увагі, дзе я кораценька расказваю пра нядрэнныя кнігі, якія, ў прынцыпе, на адзін раз цудоўна падыходзяць. У топ найлепшага за год яны дакладна не трапляюць, але хацелася б згадаць іх парай слоў, раптам вы зацікавіцеся. І вось сёння ў гэтай групе ў нас кніга Таяры Джонс, якая называецца «An American Marriage», якую, як вы разумееце, я чытала ў арыгінале. Гэтая кніга выйшла ў 2018 годзе і, наколькі я ведаю, ёсць пераклад на рускую мову «Брак па-амерыканскі» ці «Амерыканскі брак», неяк так яна называецца. За мяжой гэтая кніга атрымала даволі шырокае прызнанне крытыкаў, яе нават абралі для праграмы «Кніжны клуб Опры», што прыцягнула да кнігі потым яшчэ больш увагі. Ну і таксама аўтарка атрымала жаночую прэмію за мастацкую літаратуру ў 2019 годзе і стала фіналістам нацыянальнай кніжнай прэміі за мастацкую літаратуру 2018 года. І гэты раман закранае вялікую колькасць тэмаў, напрыклад, тэма кахання, расы, вернасці і амерыканскай сістэмы правасуддзя. Вось такое цікавае спалучэнне. І ў гэтым рамане расказваецца пра пару маладых афраамерыканцаў Селесту і Роя, сямейнае жыццё якіх руйнуецца пасля таго, як Роя несправядліва абвінавачваюць у злачынстве, якога ён не здзяйсняў. І ягоны прысуд – гэта 12 гадоў турмы. Ну і пакуль Рой знаходзіцца ў турме, Селестая змагаецца з адзінотай і неабходнасцю захаваць іх шлюб, нягледзячы на гэтае фізічнае расстанне і адлегласць. І суцяшэнне яна знаходзіць у сваім сябры дзяцінства па імені Андрэ, які заўсёды быў у Селестыю закаханы.
Тым часам Рой змагаецца з суровымі рэаліямі жыцця за кратамі і нявызначанасцю сваёй будучыні. І аснова канфлікта гэтай кнігі ў тым, што ў шлюбе нашы маладыя правялі зусім мала часу. Здаецца, гэта год ці 1,5 года, вось недзе каля таго. Таму галоўная тэма рамана – гэта тэма кахання і вернасці. І аўтарка даследуе іх прыроду перад тварам нягодаў, уздымаючы пытанні пра прыхільнасць, вернасць і межы асабістага самаахвяравання. Бо час, які героі правялі разам у стасунках, у шлюбе, і час, які цяпер яны мусяць правесці на адлегласці, проста немагчыма супаставіць. І ці мусіць Селестыя столькі чакаць? Вось гэта адно з галоўных пытанняў рамана. Ну і таксама яшчэ адна важная тэма гэтай кнігі – гэта даследаванне расы і ідэнтычнасці. І нездарма я ў пачатку згадала, што нашы героі афраамерыканцы. Бо неправамернае турэмнае зняволенне Роя становіцца той сюжэтнай лініяй, якая дапамагае аўтарцы даследаваць праблемы расавай прадузятасці ў сістэме крымінальнага правасуддзя і наогул гэтую непераходзячую спадчыну сістэмнага расізму ў амерыканскім правасуддзі. У гэтым рамане выкарыстоўваецца апавядальная структура, у якой чаргуюцца пункты гледжання Селесты, Роя і Андрэ. І гэта дазваляе нам атрымаць уяўленне пра думкі і пачуцці кожнага персанажа. І тут ужо не бясючая лінія кахання, як у кнізе пра вулканы, таму што тут вельмі цікавая апісаная сітуацыя, у якую трапляюць персанажы, і сапраўды гэта можа здарыцца з кожным. Таму, чытаючы гэты раман, ты перыядычна задаеш сабе пытанне: а як бы я паступіла на месцы гэтых персанажаў? Ну і цяпер пераходзім да рубрыкі, якую любяць многія з вас. Рубрыка «Насці не спадабалася кніга», і зараз яна патлумачыць вам чаму. І кніга гэта псіхалагічны нон-фікшн пад назвай «Anxiety Free» Роберта Ліхі. І я, як чалавек з той самай anxiety, з трывогай, вырашыла гэту кнігу пачытаць, таму што яна звычайна трапляецца ва ўсіх падборках кніг пра змаганне з трывогай. І мэта гэтай кнігі – даць чытачам стратэгіі і метады кіравання трывогай. Таксама дапамагчы гэтую трывогу знізіць з дапамогай практыкі працы з дыханнем і ўсвядомленасці. Але што я насамрэч атрымала гэтую кнігу прачытаўшы? Я атрымала парады ў духу: сумуеш? Не сумуй. Эхе-хе, ляжыш у дэпрэсіі, устань проста і ідзі. Гэта тое, што менш за ўсё чакаеш сустрэць у кнізе па псіхалогіі. І па мне гэта такі вельмі старамодны падыход да пераадолення трывогі. Проста устань, ідзі і спадзявайся, што як-небудзь ты дасі з гэтым рады. Ну і гэта такая моя асноўная суб'ектыўная прэтэнзія да гэтай кнігі. І таксама мне не вельмі спадабалася, што ў ёй шмат табліц, вельмі шмат спісаў, і вось у гэтым плане кніга не вельмі фрэндлі да чытачоў, таму што, чытаючы падобнае, ты нібыта пачынаеш генерировать яшчэ больш трывогі, бо аўтар пастаянна там дае табе нейкія заданні, складаць розныя спісы, і ты проста ў сваёй трывожнасці можаш закапацца з гэтымі спісамі яшчэ больш. Ну і таксама вельмі шмат паўтораў на і так даволі малы аб'ём кнігі. Аўтар проста рознымі словамі паўтарае адно і тое ж з рознымі прыкладамі. І плюс ён часам даволі агрэсіўны, я б сказала гэта так, у сваіх фармулёўках. Ён нібыта з нейкім наездам звяртаецца да чытача. Магу адзначыць і пазітыўныя бакі. З плюсаў ён вельмі добра апісвае розныя тыпы трывогі. Але, на жаль, гэты плюс для мяне не перакрыў астатнія мінусы. І я паглядзела, што ў гэтай кнігі даволі высокі рэйтынг на Goodreads і на Лайфлібе. І цяпер у мяне ўжо ўзнікае думка, што можа гэта са мной штосьці не так, а не з кнігай. І хутчэй за ўсё гэта так і ёсць. Гэтая кніга сапраўды не універсальная, як мне падаецца. Бо мне гэтая кніга не тое, што не дапамагла. Яна мяне наогул трошкі раздражняла. Вось калі я сустракала думкі, як я вам сказала ў пачатку, кшталту сумуеш, не сумуй. Мяне гэта трошкі раздражняла, бясіла, злавала і розныя іншыя эмоцыі не вельмі прыемныя выклікала. Але дапускаю цалкам, што гэтая кніга можа дапамагчы камусьці іншаму, нездарма ж у яе такі высокі рэйтынг. Мне падаецца, што ўсё ж такі ў ёй нешта ёсць, проста, магчыма, для мяне гэтая кніга на вось гэтым этапе майго жыцця была не вельмі рэлевантная. Ну і цяпер пераходзім да рубрыкі экспрэс-рэкамендацыі. І сёння ў нас зноў кіно і зноў экранізацыя. І пагаворым мы пра фільм, які называецца «A Man Called Otto». І я паглядзела, што краінай вытворчасці гэтага фільма з'яўляецца Швецыя. Але, каб вы разумелі, таксама ёсць шведская экранізацыя гэтага рамана, як вы ўжо зразумелі, хутчэй за ўсё, гэта раман Фрэдэрыка Бакмана, пра якога мы з вамі гаварылі ў мінулым выпуску падкаста.
экранізацыя рамана «Мужчына па імені Уве», што вам можа быць вядома ў рускім перакладзе таксама як «Вторая жизнь Уве». І вось у 2015 годзе выходзіла першая арыгінальная шведская экранізацыя, якая так і называлася ўласна як і кніга. І потым выйшла яшчэ адна ў 2022 зусім нядаўна экранізацыя, у якой у галоўнай ролі грае ўжо Том Хэнкс і зусім не шведскія акцёры. Але зараз я пагляджу, там рэжысёр Марк Форстер, і Марк Форстер, ён таксама як бы не швед, ён з Германіі наогул. Таму я не ведаю, чаму гэта экранізацыя шведская. Магчыма, мне трэба было правесці больш рэсёрчу, але ўсё ж такі ў мяне не кіношны падкаст, а кніжны. Таму расказваю вам не пра вытворчасць фільма, а пра свае ўражанні ад гэтага фільма. І калі я паглядзела першую экранізацыю 2015 года, я паставіла ёй 8 з 10, і я лічыла, што гэта шыкоўная ідэальная экранізацыя. Мне былі да яе пэўныя нюансікі, таму як бы не 10 з 10. Але калі я паглядзела гэтую новую экранізацыю, прагляд якой я адкладвала 2 гады менавіта таму, што я безмежна люблю гэтую кнігу, і мне было страшна глядзець яшчэ адну экранізацыю, бо мне падавалася, што там будзе ўсё вельмі дрэнна. Але я яе паглядзела і паставіла ёй 9 з 10, таму што Том Хэнкс, як заўжды, трапіў мне ў самае сэрце. Ён насамрэч вельмі даўно знаходзіцца ў маім сэрцы, але кожны раз ён заходзіць у яго зноў і зноў, адваёўваючы ўсё больш месца, займаючы ўсё больш месца ў маім сэрцы, якое проста ўжо не вытрымлівае такой колькасці Тома Хэнкса ў жыцці. Але насамрэч гэта адзін з маіх улюбёных акцёраў, самы добры хлопец у Халівудзе, як яго называюць, і Том Хэнкс проста зрабіў гэты фільм. Але я не магу не адзначыць іншых персанажаў. Я была ў захапленні ад актрысы па імені Маріана Трэвіньо, я прачытала ўжо, як яе завуць. Яна мексіканка, і ў гэтым фільме яна акурат грае мексіканку, лацінаамерыканскую суседку Уве па імені Марысоль. І наогул усе персанажы выдатна падабраныя тут на свае ролі, кожны цудоўна спраўляюцца са сваёй роллю, і ў мяне спачатку быў нейкі страх таго, што Том Хэнкс не справіцца з роляй Уве, таму што паводле сюжэту кнігі Уве гэта такі персанаж, які нам спачатку падаецца не вельмі прывабным, ён такім і хоча выглядаць, ён нібыта не любіць людзей навокал, ён такі мізантроп, ён вельмі спецыфічны, у яго ёсць нейкія там пэўныя, можна сказаць, нават ментальныя асаблівасці, але потым мы даведваемся, што насамрэч гэта чалавек, які не ўмее рабіць дрэннае людзям, ён умее рабіць людзям добрае, хоць сам гэта яшчэ не да канца усведамляе. Але вось калі я бачу Тома Хэнкса, у мяне адразу ўзнікае вельмі прыемнае адчуванне. І я баялася, што вось ён не справіцца менавіта з такой роляй, дзе спачатку трэба падавацца такім трошкі грампі. Але Том Хэнкс проста зорачка майго сэрца, як мне падаецца, справіўся з гэтым бліскуча адыграў сваю ролю, прымусіў мяне плакаць. А гэта сведчыць пра сапраўды вялікі драматычны патэнцыял фільма, калі я плачу над ім. Тут адбыліся пэўныя змены, калі параўноўваць менавіта з кнігай, і галоўнага персанажа, як вы ўжо зразумелі, тут завуць не Уве, а Отта. Ну і ёсць нейкія такія крыху сюжэтныя моманты. Напрыклад, змянілася нацыянальнасць суседзяў, з якімі ён пачынае камунікаваць. Але агулам мы маем всю тую ж сюжэтную канву, калі ёсць галоўны герой, які пражыў шмат гадоў са сваёй жонкай, і тут яна памірае, і ён проста не бачыць сваё жыццё далей без яе, бо менавіта жонка была ў пэўнай ступені дапамогай яму ў сацыялізацыі з гэтым светам. Бо, як я ўжо сказала, гэта чалавек з такімі пэўнымі сваімі ментальнымі асаблівасцямі, са сваёй спецыфікай, і вось жонка была для яго такім правадніком у свет. І пасля яе смерці ён хоча пайсці за ёй. Ён неаднаразова здзяйсняе спробы суіцыду, і гэта не спойлер. Гэта будзе адбывацца некалькі разоў, ну і вы як бы зразумееце, што гэта не такая сюжэтаўтваральная частка гэтай кнігі і гэтых фільмаў. Але далей жыццё гэтага чалавека пачынае незваротна змяняцца, і ну ўжо ладно, далей без спойлераў, вы самі гэта ўсё прачытайце. Я думаю, што ўжо шмат хто прачытаў гэтую кнігу, яна сапраўды неверагодна папулярная. Ну і я вам параіла паглядзець і экранізацыю 2015 года, і гэтую новую экранізацыю 2022 году. Яны абедзве цудоўныя, кожная цікавая, прыгожая па-свойму. Ну і на гэтым я ўжо буду завяршаць выпуск падкаста. У канцы скажу яшчэ колькі сваіх традыцыйных слоў. Па-першае, падзякую ўсім маім патронам на сайце patreon.com. Дзякуй вялікі, што падтрымліваеце мяне, вашая падтрымка
заўжды неацэнная. Мне падаецца, што я кожны раз кажу гэта аднымі тымі ж словамі, але гэта ўсё не ад таго, што я няўдзячная, а проста ад беднасці майго слоўнікавага запасу ў дачыненні да падзякі. Так што проста кожны раз буду вам бязмежна дзякаваць. Ну і таксама, калі вы хочаце далучыцца да Патрэону, то запрашаю вас, спасылка будзе ў апісанні да выпуска, і для ўсіх маіх патронаў ёсць дадатковая частка падкаста толькі там. Гэта чытацкія дзённікі, якіх ужо выйшла 5 выпускаў. Вы там можете паслухаць цэлыя доўгія выпускі пра нейкую канкрэтную кнігу, дзе я чытаю яе і адразу дзялюся сваімі ўражаннямі. Ну яшчэ заклікаю вас рыхтавацца да чарговай сходкі КК-Нягош, якая адбудзецца трошкі пазней, і гэтым разам мы чытаем кнігу Тадэвуша Далэнкі-Мастовіча, якая называецца «Кар'ера Мікадзіма Дызмы». Гэтая кніга выйшла ў выдавецтве Логвінаў, зараз яе можна купіць, напрыклад, яна ёсць у наяўнасці ў нас у кніжнай шафе. Я гэтую кнігу ўжо прачытала, і таксама настолькі мне спадабалася гэтая кніга, адразу спойлеры да выпуска, што я вырашыла яшчэ і далей пайсці знаёміцца з творчасцю Мастовіча, з якой я ўжо была знаёмая, дзякуючы першаму прачытанаму яго раману «Знахар». Я вырашыла паглядзець, што яшчэ з Мастовіча магу прачытаць. А паколькі па-беларуску больш нічога, здаецца, няма, акрамя гэтых 2 раманаў, я пайшла ў польскую бібліятэку і знайшла там яшчэ некалькі твораў. І акурат цяпер, каб таксама падрыхтавацца трохі да выпуска чытаннем іншых твораў, каб крыху больш разумець творчасць Мастовіча, я чытаю кнігу «Дзённік паны Ганкі», які расказвае пра жыццё жанчыны, якая раптоўна высвятляе, што ў яе мужа хутчэй за ўсё ёсць другая жонка. І, як заўжды ў Мастовіча, гэта твор, які на першы погляд падаецца такім простым, звычайным, як вось у польскай літаратуры, гэта называецца літаратура обычаёва. Гэта такія лёгкія, умоўна, жаночыя раманчыкі. Але насамрэч, пад гэтай уяўнай лёгкасцю хаваецца сапраўды даволі цікавы закручаны сюжэт з пэўнымі сэнсавымі пластамі. І пра гэтую кніжку таксама вам раскажу, калі там будзе час у выпуску падкаста са сходкай КК-Нягош, ну і таксама у асобным выпуску свайго падкаста. Ну а вы чытайце «Кар'еру Мікадзіма Дызмы», сапраўды вельмі цікавы, дынамічны, захапляльны твор, рыхтуйцеся да сходкі КК-Нягош. Ну а сустрэнемся з вамі мы ўжо праз тыдзень. У наступным выпуску у нас будуць лід-навіны, ужо без спазнення на паўмесяца, я спадзяюся. Паглядзім, што ж цікавага адбылося ў літаратурным свеце ў Беларусі і за яе межамі ў красавіку. А на сёння гэта ўсё. З вамі была Наста і падкаст «Белліт». Да сустрэчы!